Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Пан с вами. И с Духом Твоим. Сегодня, у перший день Нового года, у литургии мы отзначаем урочистость Святой Богородицы Марии. Прагнем, так як Панна Мария, кожний день нашего життя разважать над Божьими знаками и Божьим Словом, каб наближаться до Божьего владарства. Ахвяра Святой Мши складается за біскупа Антонія. Просим для его Божьего нарадження з нагоди, Божьего благословлення з нагоди дня нарадження. А каб мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ошибком и занятами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за всюду Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне, Отце народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які вяриш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які вяриш
помолимся. Боже, Ты праздзявочае мацярынства Найсвяцейшай Панны Мары, адарыў людзей ласкаю вечнага збаўлення. Дай просім, каб мы спазналі заступніцтва Той, праз якую прынялі Твайго Сына, крыніцу жыцця вечнага, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі лічбаў. Прамовіў пан да Майсея, кажучы: «Скажы Аарону і сынам ягоным, так благаслаўляйце сыноў Ізраіля, кажучы: няхай благаслаўляе цябе пан і аберагае цябе. Няхай пан распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І будуць заклікаць імя маё над сынамі Ізраіля, і я благаслаўлю іх». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Няхай Бог змилуется над нами и благословить нас. Няхай зазяе обличчя Яго над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Яго збавлення. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Няхай веселятся и радуются все племёны, бо Ты судишь народы поводле правды и племёнами на земле керуешь. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Няхай славят Тебе народы Божа, няхай славят Тебе народы усе. Няхай Бог нас благословляє, няхай бояться Його все межи землі. Няхай Пан Бог змилуется над нами. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Сына Свайго, які ўсклікае: «Абба, Ойча». Таму ты уже не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шмат разоў прамаўляў калісьці Бог, дайцоў нашых праз пророка.
с вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час пайшлі пастухи, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юсафа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлонні. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. На 8-й дзень пасля ўрачыстасці Божага нараджэння мы адзначаем урачыстасць Багародзіцы Марыі. Раней у літургіі гэтае свята называлася свята абразання Пана, таму што тэндэнцыя была ў літургіі падкрэсліць усе падзеі, звязаныя з зямным жыццём Хрыста, яго беззаганнае зачацце, яго нараджэнне, абразанне на 40-wy дзень ахвяравання ў святыні, бо першынца трэба было сімвалічна выкупіць у Бога згодна з юдэйскай традыцыяй. І потым ужо яго смерцю, васкрасенне і ў небаўшэсце. Але касцёл пайшоў за крыху іншай думкай, падкрэсліваючы тое, што без удзелу Багародзіцы не было б зямнога нараджэння Хрыста, і што Марыя сапраўды нарадзіла не толькі Езуса як чалавека, а яго ўсяго як асобу, як Бога сапраўднага і сапраўднага чалавека. Бо ў гэтым у першыя стагоддзі у хрысціянаў у некаторых былі сумненні, што Марыя, можа быць, дае Хрысту цела, а гэтая боскасць паходзіць толькі ад Бога, гэтая боская прырода. І тым больш сімвалічна, што першы дзень года мы пачынаем разам з Багародзіцай, бо няма ніводнага чалавечага існавання, немагчыма ніводнае чалавечае існаванне без удзелу маці. Марыя для нас з'яўляецца прыкладам таго, як дзейнічаць па жыцці як нам, як хрысціянам. Калі адбываюцца рэчы непрыемныя, складаныя, незразумелыя, то над усім, што адбываецца навокал, неабходна разважаць у сваім сэрцы. Што і рабіла Марыя. Гэта не проста канстатацыя факту, але важная думка. Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, усё, што чула пра свайго сына, разважаючы у сэрцы сваім. І такім чынам яна магла ўрэшце рэшт зразумець, што за Богам апошняе слова, і што ён нават з найбольшай бяды можа вывесці найбольшае дабро. Бо нават са смерці свайго сына змог учыніць магчымасць збаўлення для кожнага чалавека. Сёння мы таксама адзначаем сусветны дзень міру
гэтага міру нам не хапае не толькі таму, што навокал нас адбываюцца баявыя дзеянні, але нават у нашым сэрцы ёсць такая раздвоенасць. Мы ведаем, што трэба быць добрымі людзьмі, але часамі прагнем і імкнёмся, гарнёмся да таго, што кепскае. Святы апостал казаў: «Мне ўсё можна, але не ўсё карысна». І будзем жа старацца пражыць гэты Новы год так, каб імкнуцца да таго, што карысна для нашай душы. А карысна для нашай душы тое, чаго хоча для нас Бог. Шукаць Божую волю, адкрыць яе палюбіць і зрабіць яе сваёй, пачаць жадаць для сябе і для іншых таго, што Бог хоча для нас. Так як Марыя, хоць не да канца разумела, як будзе адбывацца гэтае нараджэнне, зачацце Хрыста і нараджэнне, як ён потым стане Божы сын Месіі ўсяго свету, яна была верная Богу, а Бог нам заўсёды верны. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, верующими веками, Бога от Бога, Святого от Свята, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталось, Ён для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеломился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Анна и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророк. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вічного в будущем світі. Амінь. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Богородицы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб даручаныя ім заданні яны выконвалі з верою і ахвярнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвал нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодным з Евангеллем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі суцяшэнне і палёгку. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за біскупа Антонія з нагоды дня нараджэння, просячы для яго неабходных Божых ласкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавалі спакой і згода. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Богородицы Марыі.
Навучы нас браць прыклад з яе у нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Тріумфи короля небесов, Божий дар, полепшення льосу, побудили пастушков, посивших овечек хвалу, спевами, спевами, спевами. О, хвала Богу на вишенях, а людям спокойно низинах народился Збавитель, душ людских откупитель. На земли, на земли, на земли. Мария народила сына, и он пришел, Божий Сын одиный, нас от пекла выбавить и в болотах разместить. Небесных, небесных, небесных. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, Ты крыница изъяснения всех добрых справов. Во урочистость Божией Мати дякуем Тебе за початок нашего збавления и просим, каб мы с радостью дочакалися Его плену. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Pan z wami. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы ўрачыстасць Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна, праз дзеянне Духа Святога, зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары, расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць: Ойче наш, который есть о небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликаны на вечеру ягоную.
Вечное слово к нам пришло у теле. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Родится маленький Иисус наш на сене, а хлебочек той холодный и нема денья, а хлебочек той холодный и нема денья. Хатняє вигоди, тут нема і близько, сіна в яслях не пярина, яслі не колиска. Сіна в яслях не пярина, яслі не колиска. Бедная матуля хусточку здимає, ти синочка спаліває, сенца матуляє. Ти синочка спаліває, сенца матуляє. І ляжить покорний, для нас Богом даний, як ягнятка на ахвяру, йон приготований, як ягнятка на ахвяру, йон приготований. Люди поспешаймо, Свату привітаймо, за такое принижение хвалу Богу даймо, за такое принижение хвалу Богу даймо. Ночка тихая, зариста, суча сина, народила дева чиста, Бога сина. Згодна з волі Пана Бога, діловівся, как нас виборі
Ручка тихая за Христа, суча сина, народила дева чиста, Бога Сына, сходно с волей Пана Бога, тело явился, как нас вымолить от греху объявился. Молимся. Божа, во урочистость Панны Марии, Маці Сына Твоего и Маці Костела, мы с радостью приняли наисвятейший сакрамент. Дай просим, каб ён допомог нам досягнуть життя вечного, праз Христа Пана нашего. Дякую за супольную молитву. Завтра для жадаючых імша раніцай о 9 гадзіне і вечарам о 18. Жадаю вам на Новый год свежага позірку на ваше жыццё, каб добры Бог мог вам падказаць, каб вы дазволілі яму падказаць, як правільна жыць шчасліва і спакойна. І гэты спакой і шчасце несці таксама вашым бліжнім. Пан з вами. И с духом Твоим. Схилите головы на благословление. Бог крыніца і пачатак усялякага благословлення, няхай щодра дорыць вас сваёй ласкаю і на працягу ўсяго года захавае вас у добрым здароўі душы і цела. Няхай Бог захавае непарушнасць вашай веры, дасць упэўненасць у надзеі і вернасць у любові, якая дапаможа вытрываць ва ўсіх выпрабаваннях. Няхай Бог захавае ў супакоі ваше жыццё і справы, цяпер і заўсёды выслухоўвае вашыя малітвы і шчасліва прывядзе вас да жыцця вечнага. Благословленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Арханьоле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцаю Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, якія на згубу душам снують по світі. Амінь. Фаміляне, наш чудотворця, став печений оборонця, нам щасливлення покажи, край наш от гріха бережи. Фаміляне, наш
Божа, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен.